Вялікія чэргі легкавых аўто ўжо на мяжы з Расіяй. У Менску назвалі вуліцу ў гонар супрацоўніка КДБ, а ў Лепельскім раёне адпрацоўваюць баявыя дзеянні ў населеным пункце. Мяне завуць Руслан Ігнатовіч, і гэта праграма «Белсат онлайн». Паехалі. Саўладальнік беларускіх сетак KFC і Кофікс, былы працаўнік КДБ. Як высветліла выданне «Зеркала», бізнесмен Сергей Дусін да пачатку працы ў грамадскім харчаванні мінімум 9 гадоў працаваў у цэнтральным апараце спецслужбы, а ў рэстаранны бізнес прыйшоў адразу пасля звальнення. У 2015 годзе менавіта ягоная кампанія Белфуд Сервіс адкрыла першы KFC ў Менску. Цяпер сетка налічвае 58 рэстаранаў па ўсёй краіне і ёсць найбуйнейшую ў сегменце хуткага харчавання. Дусін валодае 11,15%. У 2019 годзе ён запусціў у Беларусі сетку Кофікс, якая налічвае цяпер больш за 50 кавярняў. Былы спецслужбовец мае ў кампанії 15,77%. Гэты ж акцыянер стаіць і за новай сеткай «Эсбургер», што з'явілася ў нашай краіне пасля адыходу фінскага брэнду «Гэсбургер». Польша гатовая да адкрыцця двух памежных пераходаў з Беларусю і чакала, што гэта ўжо мелася адбыцца. Пра гэта распавёў міністр унутраных справаў і адміністравання Польшы Марцін Кервінскі у эфіры ТВН-24. Раней прэм'ер-міністр Польшы Дональд Туск абвясціў, што ў лістападзе Польша плануе адкрыць два памежныя пераходы з Беларусю. Літоўскі ўрад у канцы кастрычніка закрыў два апошнія пункты пропуску на мяжы з Беларусю – Медзінінкай і Шальчынінкай да 30 лістапада праз метэазонды з кантрабанднымі цыгаретамі, якія масава ляцелі з боку Беларусі. Пасля таго, як Польша на знак салідарнасці з Літвою адклала адкрыццё памежных пунктаў, Александр Лукашенко абвінаваціў польскіх палітыкаў у тым, што яны сарвалі абмен беларускіх шпіёнаў на палітвязня Анджэя Пачобута. Паводле Лукашенко без адкрыцця мяжы ніякай размовы ісці не можа. А пакуль мяжа з Літвою застаецца закрытай, мая калежанка з сайту Белсату Александра Чырвоная знайшла усе магчымыя маршруты і сабрала як вядомыя, так і невідавочныя шляхі, як дабрацца з Менску да Вільні або назад. Сярод варыянтаў аб'езд праз Латвію, дзе трэба запаўняць онлайн-дэкларацыю перад паездкай. Падарожжа праз Расію з перасадкамі ў Пскове, а потым у Латвіі ў Рызе. Ёсць варыянт з выкарыстаннем калінінградскага кірунку. Ёсць дарога праз Польшу, дзе чэргі на мяжы пасля закрыцця літоўскай выраслі ў 6 разоў. А яшчэ ёсць самы дарагі спосаб – пералёт самалётам праз трэція краіны, напрыклад, Турцыю ці Грузію. Усе падрабязнасці шукайце ў матэрыяле Александры Чырвонай на belsat.eu. З 1 студзеня 2026 года ў Беларусі мусяць уступіць у сілу новыя стаўкі адзінага падатку для індывідуальных прадпрымальнікаў і фізічных асобаў, якія працуюць без утварэння юрыдычнай асобы. Павышэнне закране большасць відаў дзейнасці ад гандлю і будавання да цырульняў і рэпетытарства. Змяненне прадугледжана ў праекце новага падатковага кодексу, апублікаванага на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Падатак павялічыць для большасці відаў дзейнасці ад гандлю і будавання да цырульных паслуг і рэпетытарства. У сярэднім рост складзе ад 5 да 10%. Так, у Менску будаўнікі будуць плаціць 800 рублёў на месяц. Гэта на 60 больш, чым цяпер. Таксісты – 400 рублёў, што на 11% вышэй, чым цяпер. Рэпетытарам і лагапедам давядзецца плаціць каля 200 рублёў, а тым, хто здае жытло на кароткі тэрмін, без статусу ІП 519. Адзіны падатак – гэта фіксаваная штомесячная плата, незалежная ад прыбытку. Новыя сумы падатку будуць выкарыстоўвацца пры разліках, тэрмін выплаты якіх надыходзіць пасля 30 студзеня 2026 года. У сталічным жылым комплексе «Паўночны бераг» з'явілася вуліца ў гонар старэйшага лейтэнанта КДБ Дмітрыя Федасюка, які загінуў у верасні 2021 года падчас страляніны з менчуком Андрэем Зельцарам. Пра гэта сведчаць звесткі публічнай кадастравай мапы.
Пастанову аб наданні гэтай назвы зацвердзіў Менскі гарадскі савет дэпутатаў. Нагадаем, 28 верасня 2021 года пры штурме кватэры ў Менску загінулі працаўнік КДБ Дмітрый Федасюк і гаспадар жытла Андрэй Зельцар. Пасля гэтага па краіне прайшла хваля затрыманняў карыстальнікаў сацыяльных сетак, якія каментавалі здарэнне. 17 верасня 2025 года Александр Лукашенко прапанаваў стварыць так званы пантэон нацыянальных герояў, у які могуць увайсці людзі, нібыта адданыя інтарэсам радзімы і свайго народу. На палігоне ў Лепельскім раёне праходзіць аператыўны збор кіраўнічага складу ўзброеных сілаў Беларусі. У вучэннях удзельнічаюць начальнікі органаў вайсковага кіравання, камандзіры і кіраўнікі штабоў злучэнняў і вайсковых частак. Афіцыйная мэта гэтага збору – рыхтаванне войскаў і выпрацоўванне адзінага разумення і падыходу да навучання жаўнераў. На палігоне арганізавана 10 навучальных пляцовак. Там адпрацоўваюць баявыя дзеянні ў населеным пункце і ў лесе, штурм будынкаў, аказанне першай медычнай дапамогі і выкарыстанне і супрацьдзеянне беспілотнікам, а таксама стварэнне мінна-выбуховых загароджаў. У нашай краіне рыхтуюць змены да падатковага кодексу. З 2026 года уладальнікі вялікіх кватэраў і дамоў будуць плаціць больш падатку на нерухомасць. Калі цяпер дзее адзіная стаўка для ўсіх, то пасля ўвядзення змяненняў падатак будуць разлічваць у залежнасці ад плошчы жытла. Чым больш квадратных метраў, тым вышэйшы разліковы кошт і, адпаведна, падатак. Для Менску, напрыклад, прапануюць 3 ўзроўні. Для дамоў да 200 квадратаў 871 рубель за метр. Пры плошчы ад 200 да 300 квадратаў 1742 рублі, а звыш 300 ўжо 2613 рублёў. Падобная градацыя будзе і для кватэраў, дачаў ды іншых аб'ектаў. Закон яшчэ мусіць прайсці палату прадстаўнікоў, Савет Рэспублікі і атрымаць подпіс Александра Лукашэнкі. Пасля апублікавання ён увойдзе ў сілу. Падрабязнасці пра парадак разліку падатку на нерухомасць для фізічных асобаў чытайце ў матэрыяле Ганны Калтыгінай на belsat.eu. Раніцу на партызанскім праспекце ў Менску адбылося дарожна-транспартнае здарэнне. Сутыкнуліся мікрааўтобус і мерседес. Паводле сведкі, мікрааўтобус рушыў праз 2 паласы ў правую, каб з'ехаць у бок запраўкі. У гэты момант мерседес паспрабаваў абагнаць яго па разметцы, не прызначанай для руху. Кіроўца мікрааўтобусу не заўважыў легкавіка, а мерседес не паспеў затармазіць. У выніку адбылося сутыкнення, пасля якога мікрааўтобус перавярнуўся на бок, зачапіўшы слуп. Інфармацыі пра пацярпелых і афіцыйных каментароў ДАІ пакуль няма. На выездзе з Беларусі ў Расію ўтварыліся вялікія чэргі. Паводле тэлеграм-каналу «Інфатранс Медыа Беларусь» легкавікі чакаюць на праходжанне мяжы ад 3 да 5 гадзінаў. Чэргі ёсць толькі з боку Беларусі. На дадзены момант памежны камітэт не каментаваў сітуацыі, але як яна выглядае, глядзіце ў наступным відэа. На наступным тыдні ў краіну прыйдзе істотнае пахаладанне. Тэмпература паветра можа апусціцца да мінус 20 градусаў. Рыхтуйце цёплыя шапкі і пальчаткі. Каментуйце гэтае відэа, калі для вас гэта бяспечна, і беражыце сябе. Сустрэнемся ў наступных эфірах.